Цяпер не толькі Барысаў, масавае атручэнне дзяцей па ўсёй Менскай вобласці. Беларуская палітолог працавала на КДБ, думаючы, што супрацоўнічае з СБУ. Сілавікі громяць кватэры і шантажуюць студэнтаў ЕГУ і адкрыты ліст Зеленскага Пуціну. Пра гэта і іншае раскажам у кароткім выданні навінаў пятніцы 5 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Пасля масавага паступлення дзяцей у больніцы Барысава падобныя выпадкі пачалі фіксаваць і ў іншых гарадах краіны. Бацькі расказваюць пра аднолькавыя сімптомы: раптоўнае моцнае ванітаванне без тэмпературы і хуткае паляпшэнне ўжо на наступны дзень. У следчым камітэце паведамілі, што пакуль афіцыйна пацверджаныя толькі 13 новых выпадкаў у Менскай вобласці. Разам з тым праваахоўнікі ўжо завялі крымінальную справу і правяраюць усе магчымыя версіі здарэння. Таксама па ўсёй краіне прыпынілі рэалізацыю прадукцыі, якая магла стаць першапрычынай інцыдэнту. У бацькоўскіх чатах кажуць, што прычынай атручэння мог быць біфідзін, кісламалочны напой, які дзеці пілі ў той дзень. Нагадаем, 2 і 3 чэрвеня у барысаўскую ЦРБ паступілі 30 дзяцей ва ўзросце ад 2 до 8 гадоў з сімптомамі інфекцыі. Папярэдні дыягназ – востры гастраэнтэрыт. Рэпрэсіі і ціск на асобаў, датычных да еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, набываюць масавы характар. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» вядома пра самаменей 30 ператрусаў у гэтай справе. Ціск зазнаюць і сваякі, звязаных з універсітэтам асобаў. Масавыя візіты сілавікоў пачаліся 2 чэрвеня. Вядома, што допыты і ператрусы праходзяць паводле артыкулаў аб нібыта садзейнічанні, а таксама фінансаванні экстрэмісцкай дзейнасці. Супрацоўнікі КДБ прымушаюць бацькоў дзейных студэнтаў тэлефанаваць дзецям з заклікам на працягу 10 дзён адлічыцца з вучэльні і вярнуцца ў Беларусь. У іншым выпадку сілавікі адкрыта пагражаюць крымінальным пераследам у дачыненні да саміх бацькоў студэнта. Прыходзяць з вобшукамі і да былых выпускнікоў ЕГУ, якія скончылі універсітэт цягам апошніх 7 гадоў. Пра ўсе выпадкі ціску, рэпрэсіяў і запужвання ў справе еўрапейскага гуманітарнага універсітэту праваабаронцы просяць паведамляць на гарачую лінію цэнтру «Вясна». Там жа можна атрымаць прававую кансультацыю і падтрымку. У дачыненні да паліталагіні і удзельніцы каардынацыйнай рады Аліны Харасавай пройдзе праверка на прадмет ейнай сувязі з КДБ. Прычынай для гэтага стаўся сюжэт у праграме Рамана Пратасевіча на дзяржаўным тэлебачанні. Прапагандыст расказаў, што беларускія спецслужбы звязаліся з паліталагіняй пад відам СБУ і прапанавалі супрацу, і тая, маўляў, пагадзілася. Сама Харасава пракаментавала сітуацыю постам у Фейсбуку, дзе расказала, што гэтак званы прадстаўнік СБУ выйшаў з ёю на сувязь год назад, калі яна была ва ўразлівым стане. На жанчыну ейных сваякоў ціснуў КДБ, праз што ў яе развілася дэпрэсія і спатрэбілася медыкаментозная тэрапія. Харасава прызнае, што спачатку адказвала на пытанні спецслужбоўца, аднак пазней нібыта заблакавала кантакт. Я прызнаю, што зрабіла кепска, запісаўшы кружочак пра гатовы супрацоўнічаць з СБУ, знаходзячыся ў тым стане. Але я не зліла ніводнага слова і ніводнага факту. Я прыпыняю сваю супрацу з любымі арганізацыямі і асабіста ініцыюю праверку свой бок. Бачу гэта адзіным спосабам даказаць вам, што тое, што я кажу, абсалютная праўда. Нядаўні візіт у Менск генеральнага дырэктара галоўнай управы вонкавай бяспекі Францыі Нікаля Лернера быў спробаю не столькі наладзіць еўрапейскі дыялог з рэжымам Лукашэнкі, колькі перадаць праз беларускага падначаленага сігналы ў Крэмль. Такое меркаванне ў эфіры студыі «Белсат» выказаў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. На думку Цыганкова, Лукашенка спрабуе гуляць ролю важнага і ангажаванага перамоўніка і для краінаў Захаду, і для Расіі. Аднак у рэальнасці ўсе вонкава-палітычныя дзеянні рэжыму вызначаюцца ў Крамлі. Макрон праз свайго пасланніка і сваім званком, магчыма, хацеў нават не толькі Лукашэнку штосьці данесці, а менавіта хацеў данесці нешта Пуціну. Паколькі і Лукашенка, калі будзе самы негатыўны сцэнар, то гэта не то, што ён будзе хацець вмешвацца вайну на тэрыторыю Украіны. Гэта ўжо 100 разоў за гэтыя 4 гады зразумела, што Лукашэнку это не патрэбна, што ён разумее, што это палітычная смерць, і размова толькі ёсць пра тое, ці загадае гэта Крэмль, ці патрэбна это Крэмлю. А калі загадаеце, зможа Лукашенка адвярцецца нейкім чынам. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп падтрымаў прапанову Владзіміра Зеленскага аб асабістай сустрэчы з Уладзімірам Пуціным. Паводле Трампа такія перамовы маглі б стаць важным крокам да завяршэння вайны. Пры гэтым ён азначыў, што дзеля дасягнення міру абодва бакі павінны быць гатовыя да кампрамісаў.
Напярэдадні Зеленскі апублікаваў адкрыты ліст Пуціну, у якім прапанаваў пачаць прамыя перамовы, правесці асабістую сустрэчу і ўвесці поўнае спыненне агню на час перамоўнага працэсу. Таксама украінскі прэзідэнт выступіў за абмен ваеннапалоннымі паводле формулы «усі на ўсіх» і вяртанне вывезеных падчас вайны цывільных асобаў і дзяцей. Праваабаронцу і журналіста Александра Буракова затрымалі ў аэрапорце Берліну. Паводле ініцыятывы «My Day Team» прычынай таму стала пастанова аб забароне знаходжання ў еўразвязе, прынятая ўладамі Польшы. Буракоў прыляцеў у Нямеччыну з Малдовы. Там журналіст пражываў апошнія гады, пасля таго, як у 2021 праз палітычны пераслед быў вымушаны эміграваць з Беларусі. Тады ж беларус даведаўся пра забарону наведваць тэрыторыю еўразвяза, якую наклала на яго Польша. Тэрмін дзеяння гэтай забароны канчаўся сёлета ў красавіку, аднак выявілася, што польскія ўлады прыцягнулі яго да 2031 года. Пра прычыны гэтага, як і мінулым разам, журналісту і праваабаронцу не паведамілі. Конец нервовому обновлению сторонки у пошуку вольных датаў. З панядзелка візавыя цэнтры Польшы ў Беларусі змяняюць парадак запісу на падачу дакументаў па ўсіх тыпаў візаў, паведамляе сайт візавага аператара VF Global. Цяпер, пасля праходжання ўсіх этапаў рэгістрацыі і запаўнення візавай анкеты, заявнік больш не будзе сам выбіраць дату падачы дакументаў. Гэтым зоймецца сама сістэма, якая дадаць чалавека ў ліст чакання і, калі з'явіцца вольнае акенца, прышле заяўніку мэйл аб прызначанай даце і часе візіту ў цэнтр. На пацверджанне візіту будзе 48 гадзінаў. Сацыяльная дзяржава па лукашэнкаўску ў дзеянні. У Полацку маладыя маці скардзяцца на фактычную немажлівасць скарыстацца грамадскім транспартам разам з немаўлятамі. На многіх маршрутах замест звычайных аўтобусаў цяпер курсуюць так званыя аўтобусы малой умяшчальнасці, куды немагчыма зайсці з дзіцячым вазочкам. У соцсетках адна з такіх маці зазначыла, што, напрыклад, выехаць з мясцовага мікрараёну Грамы яна не можа на аўтобусе ніводнага з маршрутаў, якія там ходзяць. Яе падтрымалі і іншыя карыстальніцы соцсетак, якія азначаюць, што падобная праблема характэрная не толькі для Полацку і навакольных вёсак, але і, напрыклад, для Аршанскага раёну. Я сегодня вышла на 9 утра на автобус. До этого позвонила на автовокзал уточнить, какой будет автобус. Мне сказали большой. Ну, я и пошла. В итоге приехал маленький синенький автобусик на 30 мест. Ну и что? Итог. Мы идем пешком. Так это хорошо, что мне в нашу поликлинику надо. А если в Полоцк, как вот добраться? Кранальная гісторыя ратавання гадаванца Салігорску. Там сабака праваліўся ў калодзеж глыбінёй каля 4 метраў. На шчасце, гаспадыня заўважыла прапажу і звярнулася на 101. Супрацоўнікі МНС прыбылі на месца здарэння і выратавалі жывёліну. Без каментара. Пра развіццё падзеяў павядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат, як заўсёды о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.